Сумленнасць і абавязковасць – галоўныя прынцыпы ў працы Андрэя Ганчука, новага дэпутата Палаты прадстаўнікоў 7-га склікання па Шклоўскай выбарчай акрузе нумар 90. Менавіта яго кандыдатуру падтрымала 68% выбаршчыкаў. 22 лістапада Андрэй Александрович атрымаў пасведчанне аб выбранні. Падрабязнасці далей. Старшыня Шклоўскай акруговай выбарчай камісіі нумар 90 Александр Гурынаў уручыў пасведчанне аб выбранні дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Андрэю Ганчуку. Сярод 5 кандыдатаў за яго прагаласавала большасць – 68%. Гэта вялікая колькасць тых, хто спадзяецца на дэпутата, на яго падтрымку і адказнасць. Безусловно, это радость и благодарность за то, что люди доверили мне свои голоса. И желание сделать так, чтобы они не разочаровались в том, что они отдали свои голоса в мою пользу. Уручэнне пасведчання праходзіла ў рабочай абстаноўцы. Александр Тіток, кіраўнік раённай вертыкалі, даў параду дэпутату заўсёды працаваць дзеля паляпшэння дабрабыту насельніцтва. Андрэй Александрович ведае, што ад яго патрэбна і на новае месца працы ідзе з канкрэтнымі задачамі. Основная задача депутата парламента, как известно, законотворчество. Потому в первую очередь это принятие тех законов, которые будут работать на благо людей, для развития страны в целом и нашего округа в частности. Для того, чтобы законы работали и решали вопросы, которые существуют на местах у людей, для того, чтобы они решали эти вопросы эффективно и, главное, своевременно, чтобы они не запаздывали. А вторая часть – это работа с людьми, работа со своими избирателями в округе, для того это приемы, встречи, для того, чтобы решать те проблемы частного характера или проблемы отдельных районов, которые входят в состав нашего округа, для того, чтобы решать вот эти локальные вопросы вместе с связкой с исполнительной властью, быстро, оперативно снимать эти вопросы. Падчас выбарчай кампаніі Андрэй Ганчук правёў 45 сустрэч з калектывамі Шклоўскага раёна. Таму ён дакладна ведае, на якія праблемы трэба асабліва звярнуць увагу. Это те проблемы, которые озвучивают сами люди. Эти проблемы есть общие для нашего округа в целом, есть отличия для Круглянского, Шкловского района, Белынического. Но в целом это качество питьевой воды, это дороги, это заработная плата, уличное освещение и другие проблемы. Жадаем поспехаў Андрэю Александровичу і плённай працы на карысць людзей, якія падтрымалі дэпутата і яго праграму.